У Брестской области старт мерапрыемстваў до Международного дня семьи был дадзены у аграгарадку Астраметшава Брестского района. Тут отбывся фестиваль «Злёт молодых сем'яў «Вера, надзея, любоў». Первым выпрабаваннем для удзельнікаў стала прэзентацыя свайго генеалагічнага дрэва, аб якім неабходна было расказаць у крэатыўнай форме, акрамя гэтага аформіць і наглядны матэрыял. Маладыя сем'і з ахвотай прынялі ўдзел у такім мерапрыемстве, многие у першы раз. Как молодая семья, очень хорошо здесь. Я думаю, что достойны к этому поехать, показать себя, посмотреть на других. Как-то, не знаю, уверенно приехали. Надежда, вера и любовь. Познакомиться с людьми, себя показать, поучаствовать. Для нашей семьи это интересно, получить какой-то опыт, пообщаться с другими семьями, как-то перенять, может что-то, может кому-то что-то подсказать. Организаторы фестивалю Брестский областный комитет БРСМ, Головное управление идеологичной работы и по справах молоди Брестского облвыконкама. Семьи приехали со всех регионов, семьи разноплановые, это семьи аграриев, семьи и военнослужащих, семьи педагогов, то есть у нас получилась большая такая брсэмовская семья, где мы сможем пообщаться, поделиться опытом. Каждый здесь, это молодые семьи, они не всегда еще много лет в браке, то есть есть в браке, который только всего лишь год. Поэтому, мне кажется, очень важно, если между собой не пообщаются, поделиться опытом, как сохранить свой семейный очаг. У гэты ж дзень павіншавалі тых, хто лічыць сям'ю асновай усяго і сэнсам жыцця. Да прыкладу, Рыгор і Паўліна Вабішэвічы разам пражылі 69 гадоў, і цяпер іх сямейная дынастыя складаецца з 32 чалавек. Аб сакрэце сямейнага даўгалецця, любові і павазе клопаце адзін пра аднаго і ішла размова на гэтай сустрэчы. Для моладзі гэта станоўчы прыклад, як будаваць сямейныя адносіны і ў чым сакрэт поспеху. Удзельнікі фестываля «Злёту молодых сем'яў «Вера, надзея, любоў» таксама высадзілі у Астраметшава 40 саджанцаў клёна. І цяпер у гэтым населеным пункце з'явілася алея сямейных дрэў, дзе можна будзе вабіць вольны час праводзіць сямейныя ўрачыстасці. Сам жа фестываль працягнецца на турыстычнай базе Белае возера, дзе пройдзе спартыўная сямейная эстафета, конкурс страв, сямейны рэцэпт, інтэлектуальная віктарына, караоке-батл. Юрий Печур, Александр Сивицкий, телерадиокомпания «Брест».